Што вядома пра трагедыю, якая адбылася пад Мінскам? Які ўказ падпісаў Лукашенка, таксама якія добрыя навіны чакаюць бацькоў малых дзяцей? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Страшная трагедыя адбылася пад Мінскам. Там скончыла жыццё самагубствам 12 ці 13гадовая дзяўчынка, якую забралі з сям'і. Падрабязнасці здарэння даведаліся журналісты партала «Зеркало» з дапамогай былых сілавікоў з Белпол. Апошнія здабылі закрыты ліст генпракуратуры на гэтую тэму. Мяркуючы па дакуменце, жыццё дзяўчынкі складвалася няпроста. Доўгі час яна жыла з мамай, якая піла і вяла амаральны лад жыцця. Тады дачку забралі з сям'і і змясцілі ў Мінскі раённы сацыяльна-педагагічны цэнтр. Аказалася, што там яна пачала наносіць сабе траўмы, але ж падобна, што выхавацелі і іншыя дарослыя гэта проста праігнаравалі. Пракуратура адзначае, што дапамогу псіхолага няшчаснае дзіцё не атрымлівала. Затым дзяўчыну змясцілі ў дзіцячую вёску Вытокі, якая знаходзіцца ў Мінскім раёне, і залічылі ў бараўлянскую школу нумар 3. Аднак, як піша намеснік генпракурора Максім Варонін, сітуацыя не палепшылася. У выніку дзяўчынка здзейсніла самагубства, прычым у дзень трагедыі жанчына, якая працавала дзіцячым педагогам-псіхолагам і мусіла звярнуць увагу на стан няшчаснай малой, знаходзілася на працоўным месцы, але была п'янай. Пазней яна тлумачыла, што ўжывала спіртное ў сувязі з вызваленнем яе сябра з турмы. Прычым усё гэта адбывалася яшчэ ў восень 23-го года, але ж трагедыю проста замаўчалі. І сілавікі, так званыя дзяржаўныя журналісты, нічога не пісалі і не казалі пра гэтую гісторыю. Ці пакаралі кагосьці пасля гэтай бяды, ці хаця б звольнілі таго дзіцячага псіхолага, што прыходзіць на працу п'яным, ніхто не ведае. Новы указ Лукашэнкі. Памілаваныя яшчэ 8 палітвязняў, а таксама 7 чалавек, асуджаных за наркотыкі. Вядома, што сярод памілаваных палітычных ёсць 5 жанчын і 3 мужчын. Адна жанчына цяжарная, а з памілаваных распаўсюднікаў наркотыкаў 6 непаўналетніх і 1 чалавек з анкалогіяй. Лукашенка ж сёння праводзіць вечар на Мінск-арэне. Там праходзіць вялікі канцэрт марафона адзінства. Перад выбарамі гэты марафон правезлі амаль па ўсёй Беларусі, ну а цяпер фінал у Мінску, куды, калі верыць Наталі Эйсман, сагналі ажно 10 000 чалавек. Па вялікім рахунку, гэта святкаванне авансам лукашэнкаўскай перамогі на выбарах. Разгромныя лічбы яму намалююць толькі ў нядзелю, але ж вырашылі не чакаць і зладзіць канцэрт ужо цяпер. Прычым святкуе гэта ўсё Лукашенка не адзін, а разам са сваёй сям'ёю, ці як мінімум з яе часткай. На гэтых канцэртах выступае яго малодшы сын Мікалай, які грае на раяле, а арганізатар гэтага шабаша – лукашэнкаўская нявестка Ганна Сялук, жонка яго старэйшага сына Віктара. Але галоўная адметнасць тут, што Лукашенка ледзь не ўпершыню з'явіўся на публіцы побач з мамай Мікалая Ірынай Абельскай. Вось яна справа. Гэта вельмі цікавы момант, бо раней Абельскую заўсёды трымалі на адлегласці ад сям'і. І на такіх мерапрыемствах побач з Лукашэнкам з'яўляліся якія заўгодна жанчыны, але толькі не маці яго малодшага сына. Цяпер жа Ірына Абельская нечакана атрымала сваё месца ў віп-ложы. Каля Абельскай сядзіць яе старэйшы сын Дмітрый разам са сваёй каханай Дінай Эльдзіе Фіфейсал, якая таксама медык. Праўда, паміж Лукашэнкам і Абельскай на ўсякі выпадак пасадзілі яго сябра Віктара Шэймана. Цяпер жа, як бачым, так званая беларуская эліта перастае сароміцца сваіх сакрэцікаў. Іншая публіка ў ложы Лукашэнкі ўсім добра вядомая. Гэта яго сын Мікалай, асабістая доктарка Святлана Канашэнка, прэс-сакратарка Наталля Эйсман і даўняя сяброўка Ксенія Санковіч. Традыцыйна ўнізе сядзяць набліжаныя да цела, але не настолькі важныя персоны. Гэта праўладныя бізнесмены Дмітрый Баскаў і Сяргей Цяцерын. У Мінску нехта раскідвае небяспечныя прынады для сабак. У ваколіцах Цнянскага вадасховішча пачалі знаходзіць небяспечныя прадметы. У месцах, дзе мясцовыя жыхары гуляюць са сваімі гадаванцамі, нехта невядомы раскідавае кавалкі мяса ці рыбы з цвікамі ці іголкамі ўнутры. Пры гэтым страшныя знаходкі наўмысна абмотаныя вялікай колькасцю нітак, каб не даць жывёлам нармальна іх перажоўваць, не праглытваючы вострага металу. Раней падобныя выпадкі ўжо фіксаваліся ў Мінску. Рыбакі расказвалі, што бачылі пажылога мужчыну, які раскідваў па наваколлі сыр, які быў напханы дробнымі цвікамі, але ці яны выклікалі на яго міліцыю, невядома. Цяпер, як бачым, здарыўся новы эпізод. Прычым за прынад жывадзёраў ужо пацярпела некалькі сабак. Большасць былі цалкам хатнімі і выпадкова натрапілі на небяспечную смакату падчас прагулкі разам з гаспадарамі. Дарэчы, за такія дзеянні прадугледжаная крымінальная адказнасць, бо яны падпадаюць пад закон аб жорсткім абыходжанні з жывёламі. Санкцыя прадугледжвае ад штрафу да папраўчых работ, а рэцыдывістам пагражае да 3 гадоў турмы. Добрыя навіны.
З 1 лютага ў Беларусі павысяць памеры выплат на дзяцей да 3 гадоў. Гэта планавы перагляд, які праводзіць у залежнасці ад змянення сярэдняй зарплаты за папярэдні квартал. Калі яна падае альбо не змяняецца, то выплаты на дзяцей застаюцца на ранейшым узроўні, а калі сярэдняя зарплата расце, то следам падымаюць і суму дапамогі на малых. Цяпер па Беларусі сярэднія заробкі выраслі, адпаведна і выплаты на малых заўважна зменяцца. На першае дзіця цяпер будуць выплачваць 861 рубель, да таго было 777, а на другое дзіця, трэцяе і іншых выплата складае 984 рублі. Гэта на 95 рублёў больш, чым было. Бацькам дзяцей-інвалідаў у сваю чаргу будуць плаціць 1107 рублёў. Тут сума вырасла на 107 рублёў. Нагадаем, такія пераразлікі цяпер будуць праводзіць 2 разы на год, у лютым і ў жніўні. Ну і ў працяг тэмы пра грошы. Белстат апублікаваў даныя па сярэдніх зарплатах у Беларусі за снежань. Агульная сярэдняя зарплата па Беларусі цяпер складае 2693 рублі і 90 копеек. У Мінску сярэдні заробак найбольшы, ажно 3792 рублі. Месяцам раней было 3112. На другім месцы пасля сталіцы ідзе Мінская вобласць. Там сярэдняя зарплата склала 2703 рублі, а самыя нізкія заробкі на Магілёўшчыне 2132 рублей 60 копеек. Гэтыя лічбы ўражваюць і для многіх не вельмі суадносяцца з рэальнасцю, але гэтаму ёсць вельмі простае тлумачэнне. Белстат паказвае гэтыя сумы да выплат падаткаў і адлічэнняў ФСЗН, то бок на рукі чалавек атрымлівае менш. А таксама гэты скачок заробкаў звязаны з тым, што некаторым работнікам у снежні выплачваюць гадавы бонус ці так званую 13-ю зарплату. І гэта таксама адбіваецца на статыстыцы. Праз гэта ўжо ў студзені афіцыйныя сумы сярэдніх заробкаў будуць заўважна меншымі. Асцярожна, небяспека ў тэлеграме. Цяпер беларусам масава рассылаюць вось такое паведамленне. На ім пытаюцца, ці суразмоўца на фота і далучаюць спасылку нібыта на нейкія здымкі. Калі вам прыйдзе такое нават ад сяброў, ні ў якім разе не націскайце і не загружайце гэтыя файлы, бо ўнутры знаходзіцца вірусная праграма. Калі праграма загрузіцца на ваш смартфон, то атрымае доступ да фота, смс і іншых даных, а таксама пачне рассылаць гэты шкодны файл вашым кантактам. Таму калі нехта дасылае вам такое паведамленне, то значыць, чалавека ўзламалі. Бяда адбылася на Магілёўшчыне. У Краснаполі жонка прыйшла дадому і знайшла свайго мужа без прытомнасці. Выклікалі хуткую, але выратаваць мужчыну, на жаль, не змаглі. Экспертыза паказала, што мужчына быў моцна п'яны, плюс у яго арганізме знайшлі сляды атруты для насякомых. Прасцей кажучы, ён выпадкова ці не выпіў атруту, што ў выніку і стала прычынай бяды. Незвычайная прапанова для беларусаў. Навукоўцы распрацавалі аэразоль для разумовай актыўнасці і чакаецца, што яго можна будзе набыць на аўтазаправачных станцыях, а таксама ў аптэках. Выглядае ён вось так. Балончык пад назвай «Дыхай лёгка». Унутры яго спецыяльная дыхальная сумесь, якая ўзбагачаная кіслародам. Вытворца адзначае, што гэты аэразоль можа павысіць працаздольнасць і палегчыць канцэнтрацыю. Напрыклад, у момант, калі кіроўцу цягне ў сон, дастаткова будзе трохі падыхаць з балончыка, каб узбадзёрыцца. Праўда, калі гэтая штука паступіць у продаж, пакуль дакладна не кажуць. Пад Гомелем затрымалі фермера і блогера-правакатара Юрыя Ганцевіча. Ганцевіч вядомы сваёй адыёзнасцю персанаж. У 19-м годзе ён быў кандыдатам у дэпутаты палаты прадстаўнікоў, куды яго чакана не ўзялі. Пасля ён пазіцыянаваў сябе прыхільнікам Сергея Ціханаўскага і нават прымаў удзел у яго стрымах. У весну 20-го года новая весялуха. Ганцевіч тады заявіў, што балатуецца ў прэзідэнты, але не сабраў подпісы. А ўжо ў жніўні таго ж 20-го года, перад самымі выбарамі, Ганцевіча затрымлівалі як падазраванага па артыкуле аб абразе міліцыянтаў. Пазней гэты гіперактыўны фермер зняўся ў пастановачным відэа, дзе мужчыну нібыта збівалі за бел-чырвона-белы сцяжок на дзіцячым ровары. Гэтае відэа здымаў праўладны блогер Яўген Катляроў, які скідаў фейкі незалежным СМІ. Затым жа з удзелам Ганцевіча адбылася новая трагікамедыя. Дзяржаўная тэлерадыёкампанія «Гомель» паказала яго ў сюжэце пра суд за распаўсюд псіхатропаў. З відэа вынікала, што мужчыну абвінавацілі ў працы на інтэрнэт-краму наркотыкаў з красавіка 20-го па жнівень 21-го года. Нібыта ён атрымоўваў тавар у Расіі, фасаваў і рабіў закладкі ў Гомельскай вобласці. Паводле следства абвінавачаны паспеў прадаць псіхатропы як мінімум 7 пакупнікам і зарабіў каля 160 000 рублёў. Пазней жа аказалася, што гэта тэхнічная памылка. Асуджаны быў зусім іншы чалавек, а Ганцевіч быў увогуле ніяк не датычны да той справы. Па нейкіх незразумелых прычынах Дзяржтэбе проста выкарыстала архіўныя кадры з гэтым фермерам. Пасля Ганцевіч нейкі час сядзеў ціха, але
ж цяпер па яго прыйшлі. За што яго затрымалі, пакуль невядома, але падобна, што гэта было прэвентыўнае затрыманне на час выбараў. Прасцей кажучы, сілавікі вырашылі на ўсякі выпадак закрыць фермера, каб ён зноў што-небудзь не адмачыў. Зноў небяспека ў небе над Беларусю. Мінулай ноччу як мінімум 5 расійскіх дронаў-шахедаў заляталі ў нашу краіну. Па інфармацыі маніторынгавай групы «Беларускі гаюн», дроны заходзілі ў палескі запаведнік і ў так званы беларускі калідор. Вядома, што авіяцыя ноччу не падымалася, а Лукашенка, яго чыноўнікі і прапаганда, як звычайна пра сітуацыю нічога не кажуць. У Беларусі выраслі ледзяныя валасы. Гэта незвычайная прыродная з'ява, якая абумоўленая цэлай сукупнасцю фактараў, і ўбачыць яе можна літаральна цягам некалькіх гадзін. Такія ледзяныя валасы з'яўляюцца на драўніне пры тэмпературы на ўзроўні 0 градусаў. На думку навукоўцаў, уся справа ў грыбку цвілі. Прадукты яго жыццядзейнасці змешваюцца з вадой і на паверхні не даюць валасінкам лёду зліпнуцца і сфармаваць ледзяныя структуры большага памеру. Прычым такія валасы могуць дасягаць у даўжыню 20 сантыметраў, але пры хоць якой змене атмасферных умоў ледзяныя валасы хутка распадаюцца і знікаюць. Працягваецца нагнятанне перад выбарамі і гастролі паплечнікаў Лукашэнкі. Цяпер міністр унутраных спраў Кубракоў наведаў Віцебскую вобласць, дзе сустрэўся з сілавікамі і загаварыў пра, цытата, «выклікі і пагрозы ў дзень галасавання». Прычым стаўленне беларусаў да гэтых выбараў зразумелае, але ж улады ўсё роўна баяцца, чакаюць пратэстаў і рыхтуюцца да найгоршага. Напрыклад, у Новаполацку, куды заехаў Кубракоў, пахваліліся, што дапамогу міліцыянтам будуць аказваць дружыннікі і ветэраны міліцыі, а таксама нават прадстаўнікі так званага народнага апалчэння. А ў Брэст прыехаў найбліжэйшы паплечнік Александра Лукашэнкі, генерал-палкоўнік Віктор Шэйман, які цяпер займае пасаду спецпасланніка ў Афрыцы. Ён таксама правёў сустрэчу з мясцовымі сілавікамі і таксама гаварыў на ёй пра выбары. Захацеў лёгкіх грошай і пракалоўся. Махляры дураць не толькі пенсіянераў, і цяпер іх ахвярай стаў 42-гадовы начальнік адной з мінскіх фірмаў. Мужчына ўбачыў у соцсетках спакуслівую прапанову ад імя вядомага банка. Там прапаноўвалі прайсці онлайн-апытанне аб якасці абслугоўвання і атрымаць за гэта 100 рублёў. Мінчук перайшоў па спасылцы, запоўніў тую апытанку, а пасля паведаміў свае даныя і даныя банкаўскай карткі, каб яму туды перавялі абяцаныя грошы. Але атрымалася наадварот. Махляры знялі з карткі мужчыны 4000 рублёў і чакана зніклі, а цяпер справай займаецца сталічная міліцыя. Беларускія сілавікі возьмуцца за таксістаў. У мінскім аэрапорце правялі маніторынг паслуг з дапамогай так званых таемных пасажыраў. Цяпер прэс-служба аэрапорта паведамляе, што па выніках праверкі шэраг заўваг ужо выправілі, адкрылі новую прыбіральню, правялі размовы з персаналам і гэтак далей. Але ж аказалася, што таемныя пасажыры паскардзіліся на вельмі навязлівых таксістаў, якія чакаюць кліентаў у аэрапорце. Гэтыя скаргі накіравалі ў аддзел унутраных спраў на паветраным транспарце. Прасцей кажучы, разбірацца з таксістамі цяпер будзе міліцыя. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што на выхадных на нашым канале выходзяць цікавыя вялікія сюжэты, прычым наступны выйдзе не ў нядзелю, як звычайна, а ўжо заўтра ў суботу. Таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.